У адным сяле, неважна дзе, хадзіў баран у чалядзе. Разумных бараноў наогул жа нямнога, а гэты дык дурней дурнога, не пазнае сваіх варот. Відаць, што галава слабая, а лоб дык вось наадварот. Такога не страчаў ніколі лбая. Калі няма разумніка другога, пабіцца каб удвух, дык ён разгоніцца, ды ў сцену бух. У іншага дык выскачыў бы і дух, а ён нічога. За дурасць гэту яго вучоным раз празвалі нейк на смех, а каб двара не перабег, на шыю прывязалі мету. Вось, кажуць, і дыплом табе. Што гэта за дыплом? Баран ні мя, ні бэ. Аднак жа перад кошкаю пачаў ён ганарыцца. А што ж ты думала, сястрыца? Хіба мне пахваліцца няма чым? Дыплом я заслужыў, здаецца ж, галавою, і не раўнуйся ты са мною. Аб гэтым лепей помаўчы, сказала яму кошка. Каб ты быў разумнейшы трошка, ды розумам раскінуць мог авечым, то убачыў бы, што ганарыцца нечым, бо заслужыў ты свой дыплом не галавой, а лбом. Другі баран ні бэ, ні мя, а любіць гучнае імя.